Стваральнікі пастаноўкі Васіль Дранько-Майсюк і Валярына Кустава памясцілі сваіх персанажаў у аднайменную кавярню «Наш Караткевіч», куды прыходзяць наведвальнікі і дзеляцца ўспамінамі пра пісьменніка, чытаюць яго вершы і ўрыўкі з твораў «Дзікае паляванне караля Стаха», «Ладзя роспачы» і «Каласы пад сярпом тваім». Ён любіў кавярні, ён любіў рэстараны, ён пісаў пра то, як людзі смачна ядуць, п'юць, як яны аб'яднаны гэтай такой арблезіянскай радасцю. І таму тут было натуральна, што гэта кавярня, бо ён сам любіў гэту з'яву. Мы стараліся рабіць все тое, што ўласціва характару і натуры Караткевіч. Он сам нам падказваў, што павінна быць. І як у любым добрым рэстаране, у кавярні «Наш Караткевіч» гучыць жывая музыка, дзякуючы салістам ансамбля «Музычная арка». Акрамя таго, у спектаклі можна пачуць народныя песні, якія любіў пісьменнік, у выкананні Тацяны Мархель. Ці ж я обіцяла, ці туги попруги, ой, ти ж мені не тяжа. Калі я выходжу вот чытаць «Дзе мой край», но я не думала, што так будзе пастаўлена ў фінале спектакля, што гэта будзе так драматычна і в той жа час так аптымістычна. Я вельмі рада, што з'явіўся такі спектакль. Это трэба было зрабіць да яго 90-годдзя абавязкова. Гэта наш гонар нашай Беларусі. Між радкоў спектакля можна прачытаць лёс і жыццё самога Владзіміра Караткевіча. Гэтаму спрыяе візуальны шэраг, падабраны пастаноўшчыкамі. Там у нас і голас Караткевіча, і фотавыявы з музеяў, з архіваў. І мала таго, мы плануем далей паказваць спектакль і далей яго пашыраць і паглыбляць. У фае Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі ў дні паказу спектакля можна было пазнаёміцца з сувенірамі, кнігамі і фотаздымкамі Владзіміра Караткевіча, якія прадаставіў Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры.